Яркай паходняй з часу далёкага, мудрасцю свеціць у слове статут Вялікага Княства Літоўскага на беларускай мове. Нашыя продкі пісалі на ёй сярэднявечнае права і мацавалі падмурак сваёй вольналюбівай дзяржавы. Гэты статут з нашых святынь, зборнік законаў суровых, быў пераведзены на латынь, рускую, польскую мовы. На беларускай шляхта, кароль паміж сабой размаўлялі. Чула пад столяю жырандоль у палацах яе на балі. На беларускай у каханні калісь даме прызнаўся рыцар і на шчыце напісаў дэвіз: «Будзем ёй ганарыцца». У вёсцы сяляне яе бераглі, і ад дзядоў сваім унукам па беларускай нашай зямлі ішла яна простай навукай. Мове даў Бог праз вякі праплыць, у вуснах людскіх захавацца. Ды каб яна прадаўжала жыць, трэба нам пастарацца. Трэба на мове сваёй гаманіць. Што ж за народ без мовы? Бы ручаёк, хай яна звініць простым і трапным словам.